Ніхто не забыты. Імёны 200 невядомых салдат, якія загінулі на тэрыторыі Крупскага района ў часы Вялікай Айчыннай вайны, устанавілі мясцовыя школьнікі. Усе дадзеныя зараз пераправяраюцца, а пасля ўзгаднення ў прозвішчы будуць нанесены на мемарыяльныя дошкі. А ўжо 3 ліпеня да памятных месцаў складуць кветкі. Дарэчы, сёння ў раёне пахавана звыш 7000 воінаў Вялікай Айчыннай. Толькі трэць прозвішчаў вядомы. Жывая памяць, матэрыял Татьяны Крыштафович. Мы сейчас находимся там, где захоронены воины, освобождавшие деревню Худовцы. Здесь все воины известные. Школьны пошуковы клуб у Крупскім раёне дзейнічае нядаўна. Мэта ўсталяваць імёны загінуўшых салдат падчас Вялікай Айчыннай вайны. Працаскладаная інфармацыю знайсці непроста, але дзейнасць моладзь захапіла. Юнакі нават знайшлі свае плённыя метады пошуку. У ребят появилась такая мысль. Они уже давно разыскивали своих дедушек, которые пропали без вести. И они сами предложили поискать пропавших без вести в Крупском районе. Мы вначале брали братские могилы Крупского района все, смотрели, сколько там было похоронено известных солдат, сколько неизвестных. Потом мы координировали работу, помогали друг другу. Лаўрэнцій Марухін асабіста пошукавай дзейнасцю займаецца не першы год. Яго мара скласці радавод сям'і. Аднак пакуль тут шмат прабелаў. Многія звесткі пра родных былі страчаны падчас вайны. Старонкі жыцця дзядоў і прадзедаў застаюцца і сёння адчыненымі. Я сразу искал своего дедушку. Он тоже воевал во время Второй мировой войны. Его ранило в ногу, его потому что освободили с больницы. То есть он не полностью прошел войну, но все-таки награды были. То есть я горжусь своим дедушком. Пошуковую дзейнасць Лаўрэнцій вядзе сумесна з аднакласнікамі. Сёння юнакі ўжо ўсталявалі імёны 200 невядомых салдат, якія загінулі на тэрыторыі Крупскага района. Разные люди были по национальности. Мы украинцы, и поляки даже были, и литовцы все были. Грузины находили. Белорусы, конечно. Любой человек должен, по крайней мере, побыть на могилке. На тэрыторыі района пахавана звыш 7000 воінаў Вялікай Айчыннай. Толькі трэць прозвішчаў вядомы. Несправядлівасць паспрабуюць выправіць сённяшняе пакаленне. На территории Крупского района 100 памятников воинской славы, и из них именно воинских захоронений, там, где лежат останки погибших воинов и мирных жителей, у нас 51 воинское захоронение. Каждое новое имя мы находим каждый раз по-разному. Есть отклик, нам с благодарностью обращаются родственники погибших солдат. Вот спустя уже 70-летие присылают нам обращение на электронную почту с просьбой возложить цветы на могилу своих погибших предков. Усе дадзеныя зараз пераправяраюцца, пасля ўзгаднення ў прозвішчы будуць нанесены на мемарыяльныя дошкі. А ўжо 3 ліпеня да памятных месцаў ускладуць кветкі. Татьяна Крыштафович, Юрий Никитюк, Минщина.